Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Усім прывітанне, гэта жывы эфір Еўрарадыё, пры мікрафоне Маша Калеснікава. 8 верасня ў горадзе Ліда пройдзе адзін з найбуйнейшых беларускіх оўпэн-эйраў, які, я думаю, вельмі чакаюць нашы слухачы, гэта Лідбір і ягоныя арганізатаркі. Наталья Ефимкина, менеджерка по корпоративных коммуникациях компании «Лидское пиво», и Назия Миколаева, специалист по корпоративных коммуникациях. Сегодня наши гости. Привітання. Привітання. День добрый. Як увогуле справы, дзяўчаты? Вельмі актыўна у нас справа. Не ведаем, куды бегчы, за што хватацца. Так, апошнія тыдні вельмі актыўна ідзе праца, бо хочацца ўсё зрабіць як мага лепш. Ну, спадзяемся, што такі будзе. Я хочу нагадаць нашим слухачам і гледачам, што мы сёння разыгрываем квіткі на Лідбір. Так што актывізуйцеся, задавайце пытанні нашым госцям, і аўтар найлепшага пытання атрымае 2 запрашальнікі на фестываль. Так што не прапусціце гэтую магчымасць. Нагадаю, што нас можна глядзець у Фейсбуку, ВКонтакце, в Аднакласніках і на Ютубе, і пад відэастрымам можна пакідаць пытанні для арганізатарак. Ну, увогуле, чым асабліва сёлетняга фэста, дзяўчаты, што такога з минулых гадоў вы вырашылі выкінуць, ад чаго адмовіліся і што вырашылі дадаць? Мы ніколі нічога не выкідваем, мы наадварот пашыраем і робім гучней. Ну, у гэтым годзе, канешне, у нас самы гучны момант, самы гучны хедлайнер. Гэта групоўка «Ленінград». Сапраўды, вялікі канцэрт, вельмі добры канцэрт, таму, канешне, усіх запрашаем на фестываль. Што ў нас пашырацца? Да ўсё ў нас пашырацца. Будзе і палепшаны ўмовы ў платнай зоне, канешне, будзе пашырана зона самого фестывалю, які, дарэчы, адкрываецца ў 10 гадзін. І гэта будзе увесь горад Ліда, таму што Лідбір — гэта горад-фестываль, гэта не проста фестываль Лідбір асобна, гэта задзейнічана ўсё і ўсе, насамрэч. Дарэчы, у гэтым годзе Ліда святкуе юбілей, 695-годдзе з даты заснавання, таму у нас 2 вялікіх повады. Будзе такое свята святочнае яшчэ больш. Так, свята святаў. А добра, з якіх ідэяў сыходзілі арганізатары, калі першы фестываль ладзілі, так? І вось ці ўдалося рэалізаваць тое, што вы планавалі, ці яшчэ ўсё наперадзе? Ведаеце, цяжка адказваць за фестываль 15-го года, таму што мы не прымалі ўдзел яго арганізацыі. У тым выглядзе з ідэі інтэрактыўнасці ён пачаўся з 16-го года, і гэту ідэю мы працягваем і будзем працягваць і ў наступныя годы. Мы плануем не толькі 5-10, можа і 15 год прысутнічаць на оўпэн-эйрах. Вось, ну, гэта самы галоўны наш момант. Гэта інтэрактыўнасць, гэта магчымасць кожнаму прыняць удзел у галасаванні за музыкаў, за рамяство, за фудкорт і, ну, па сутнасці стаць рабочай групай фестывалю разам з намі. Я хочу нагадаць нашим слухачам, што сёння госці жывога эфіру Еўрарадыё, арганізатары фестывалю Лідбір, Наталья Ефимкина і Назія Миколаева. Калі ласка, задавайце пытанні нашим госцям. Аўтар найлепшага пытання атрымае запрашальнікі на фестываль Лідбір, які, нагадаю, адбудзецца 8 верасня ў Лідзе. Сёлета фестывалю ў Беларусі яшчэ пабольшала, так? Дадаліся, што ў нас стэрэа-вікенд, фестываль з'явіўся ў Бабруйску, вялікі оўпэн-эйр, і мне падаецца, што вось ужо пры такім суквецці арганізатарам, ну, відаць, нейкім чынам даводзіцца дамаўляцца наконт артыстаў. Ці ёсць нейкі, не ведаю, круглы стол, напрыклад, узімку, сядаюць арганізатары буйнейшых оўпэн-эйраў і такія пачынаюць спрачацца: мы хочам Ленінград, не мы хочам Ленінград, потым пачынаюць гандлявацца, хто больш дасць Ленінграду. Як гэта ўсё адбываецца, якім чынам вы складаеце лайнап, чаму вось гэтым разам Ленінград, Воплі Відаплясава, а не Малчас?
Насамрэч гэта, мабыць, выдатная ідэя, каб усе збіраліся за адным сталом. Аднак так адбываецца, што кожны фестываль мае сваю аўдыторыю, свае мэты, свой канцэпт, таму мы ні з кім не дамаўляемся, гэта асабіста наше рашэнне. Мы збіраемся рабочай групай і накідваем ідэі, якога артыста было б цікава бачыць нам, як рабочай групе, і ў астатнім жыхарам Беларусі. І ў гэтым годзе адбыўся такі ідэальны, на наш погляд, камплект. Артысты з Беларусі, Расіі, Украіны. Для кожнай аўдыторыі знойдзецца нейкі свой артыст, якога будзе прыемна паслухаць. Але штогод, натуральна, я думаю, шматлікім арганізатарам задаюць адно і тое ж пытанне, калі вось усё ж пашырыцца гэта самая геаграфія так артыстаў, і калі з'явіцца, напрыклад, нейкі хедлайнер усё ж замежны, напрыклад, Arctic Monkeys, і ўсё такія. Ну, ведаеце, у наступным годзе Літбір будзе праходзіць ужо ў 5-й раз. Таму мы плануем ужо некаторыя сюрпрызы. Магчыма, я падкрэслю, што лайнап будзе у тым ліку з удзелам замежнага выканаўцы. Пакуль гэта ўсё ў распрацоўцы. Канешне, мы не выключаем такой магчымасці, і, канешне, мы на гэтым працуем, таму што водгукі і прапановы, якія мы увесь час маніторым у сацыяльных сетках, асабліва пасля фестывалю, паказваюць, што людзі хацелі б бачыць таксама замежнікаў. Ну, паглядзім. Ну так, таму што можна ўжо ад артыстаў крыху і стаміцца. Так, у нас ёсць першае пытанне, піша Ілля Базняк. А калі прыдумаць сімвал фестываля, напрыклад, нейкая жывёла, якая б жывёла магла стаць сімвалам мерапрыемства і чаму? Ну, ведаеце, мы абмежаваны заканадаўствам. На жаль, мы не можам ужываць у рэкламе жывёл, людзей. Гэта абмежаванне закона аб рэкламе. Таму з аднаго боку, а з другога боку у нас ужо ёсць сімвал, які ўсе ведаюць, гэта наш келіх, які з кожным годам трохі трансфармуецца, і ў гэтым годзе стаў больш графічны, больш яскравы, больш, мабыць, не ведаю, строгі. Больш сучасны. Сучасны, так. Вось, мадэрнізаваўся троху, таму, канешне, ён таксама развіваецца разам з фестывалем, і пра жывёл мы не думалі, мы будзем працаваць над келіхам далей. Дзякуй за пытанне. Я яшчэ раз хочу нагадаць, што госці сённяшняга жывога эфіру Еўрарадыё, арганізатаркі фестывалю Літбір Наталія Фімкіна і Надзея Мікалаева. Калі ласка, задавайце свае пытанні пад стрымамі ў Фейсбук, Аднакласніках і ВКонтакце. Пытанне нашым гасцям, і аўтар лепшага пытання атрымае запрашальнікі на Літбір. Дарэчы, вось вы сказалі, што у кожнага фэста свая аўдыторыя, менавіта пад аўдыторыю падбіраецца збольшага лайнап, так? Вось як вы акрэсліваеце сваю аўдыторыю Літбір? Хто гэта? Што гэта за людзі? Ну, у першую чаргу мы робім фестываль для беларусаў, для жыхароў Беларусі. Вось, канешне, у нас много замежных гостей з России, Прибалтыкі, Швеции, з Израилю, ну, шмат краін. Што тычыцца аўдыторыі, то гэта фестываль для ўсіх. Насамрэч, у нас ёсць дзіцячая зона, дзе можна бавіць час з сям'ёй. Канешне, фестываль звязаны з алкагольнымі напоем, это, канешне, 18+. Мы соблюдаем, да? Заканадаўства. Вось, ёсць магчымасць у так званай безалкагольнай зоне частавацца іншымі напоямі, марозівам, кавай. Гэта таксама для людзей, якія не ўжываюць алкаголь. Канешне, ёсць людзі, якія прыедуць паглядзець канцэрт за келіхам піва. Таму тут фестываль для ўсіх. Прыязджайце, калі ласка.
Я бы адзначыла, што ўсё ж такі наша аўдыторыя гэта людзі, якія лёгкія на ўздым, таму што дастаткова шмат мерапрыемстваў праходзіць непасрэдна ў сталіцы, аднак наш фестываль дапамагае пабачыць нешта новае, паехаць, правесці выдатны дзень у іншым горадзе. Ну так, есть такое меркаванне, што беларусы, асабліва менчукі, ім падавае нешта такое блізенькае. Вось на Баравую паедзем, альбо там выедзем куды-небудзь, ну, максімум у Строчыцы, у музей народнай архітэктуры і побыту, так, ну ці ў Шаблі. Вось, але збольшага ўсё ж аўдыторыя гэта лічане ці там 50 на 50? Ведаеце, мінулы год паказаў, што мінчан у нас было больш. Приехала довольно много менчукоў. Вось, канешне, фестываль у Лідзе гэта фестываль лічан у тым ліку, але яны заўсёды там у Лідзе, і канешне для іх фестываль гэта вялікі повод прыйсці пагуляць. А тыя, хто прыязджаюць, это ў першую чаргу менчукі. Так, пытанне яшчэ Сергей Швецов. А чаму не зрабіць сталёвага бліскучага рыцара, каб ён наліваў піва? Дзякую за пытанне. Неблагая ідэя, але ведаеце, як я ўжо казала, піва і чалавек нават у даспехах бліскучых, якія будуць скрываць твар, на жаль, гэта немагчыма. Даніил Пічуха піша, з кожным годам фестываль наведвае ўсё больш людзей з розных краін. З гэткімі тэмпамі праз пару год Ліды можа і не хапіць, каб змясціць усіх жадаючых на фэсце. Што будзеце рабіць у такім выпадку? Ведаеце, мы думаем аб гэтым кожны фестываль. Трохі хвалюемся, так, сапраўды будзем працаваць над тым, каб пашыраць Ліду, магчыма. Таму што насамрэч Лідбір гэта Ліда. Гэта горад-фестываль, і таму няма ніякай рацыі некуды пераязджаць. Будзем працаваць разам з гарадскімі ўладамі для таго, каб пашыраць магчымасці ў самой Лідзе. Так, наступное пытание. Иван Морозько, добрый день. Как максимально оторваться на фестивале Лидбир? Хотелось бы услышать от организаторов, как все успеть, получить максимум впечатлений и хорошо чувствовать себя утром. То бок вы хочаце атрымаць чувство палёта ад песен воплі да плясу разам з Ленінградам. Ведаеце, тут няма рэцэптаў насамрэч. Тут кожны выбірае сваю праграму. Прыязджайце о 10 гадзіне і ад'язджайце каля першай гадзіны, вы паспееце ўсё насамрэч. Ну, можна прайсці квест, можна прысутнічаць на галоўнай сцэне, можна паўдзельнічаць у актывацыях, пафатаграфавацца на фотазоне. Ну, чым раней вы прыедзеце, тым больш у вас часу будзе ўсё агледзець. Я нагадаю, сябры, што госці сённяшняга жывога эфіру Еўрарадыё Наталія Фімкіна і Надзея Мікалаева. Гэта арганізатаркі фестывалю Лідбір, які пройдзе 8 верасня ў Лідзе. Сёння дзяўчаты прынеслі з сабой квіткі, мы іх разыгрываем. Аўтар самага цікавага пытання іх акурат і атрымае. Мы вымушаны зараз перарвацца на невялікую паўзу, на навіны, і сустрэнемся неўзабаве. Так што заставайцеся тут. Тебя жаль, твои крылья сгорают, тебе свобода дай. Я с тобой до конца, что бы ни случилось, знай. Целуй скорее, ветер, свободу себе дай. Учёный головы, мне тебя жаль, твои крылья сгорают, тебе свободу дай. Я с тобой до конца, что бы ни случилось, знай. Целуй скорее, ветер, свободу себе дай. Остановка, нам тяжело дышать, так неловко. Пытаешься обнять мое сердце, улыбается на взрыв. То, что чувствует, то и говорит. Слишком много общего, чтобы взять и разделить. Слишком много яркого, чтобы взять и задушить. Слишком много теплого, чтобы взять и охладить. Слишком много тайного, чтобы взять и разгласить. Учёный головы, мне тебя жаль, твои крылья сгорают.
свободу себе дай. Куча мыслей в голове, мне тебя жаль. Твои крылья сгорают, себе свободу дай. С тобой до конца, что бы ни случилось, дай. Целуй скорее, ветер, свободу себе дай. Себе свободу дай. Себе свободу дай. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю каротка пра асноўныя падзеі. 10 верасня ў кінатэатры Welcome Cinema, гэта гандлёвы цэнтр Дана Мол, пройдзе вечар памяці Александра Кулінковіча, лідара гурта Нейра Дюбель. Пачатак вечарыны о 19-й на вялікім экране будзе паказаны фрагмент з кінаработ Кулінковіча. Апрача таго, адбудзецца паказ трагікамедыі «Гараж», дзе спявак згуляў галоўную ролю, паведамляе кінарэжысёр Андрэй Курэйчык. У зале прагучаць успаміны ад тых, хто ведаў Кулінковіча і хто яго любіў, а таксама ягоныя песні. Нагадаю, што Александр Кулінковіч памёр 4 жніўня ад ускладнення пры пнеўманіі, пахаваны на паўночных могілках Мінска. Частка квіткоў на вечар памяці Кулінковіча будзе ў адкрытым продажы, грошы пойдуць сям'і артыста. У суботу 25 жніўня ў Астраўцы будуць святкаваць 550-ю гадавіну горада. Удзел у святкаванні возьме дзяржаўнае прадпрыемства «Беларуская атамная электрастанцыя». Асаблівай фішкай іхных стэндаў называюць велатрэнажоры, на якіх кожны ахвотны можа паспрабаваць сам выпрацаваць электраэнергію. Актыўных удзельнікаў чакаюць прызы і памятныя буклеты. За год заробкі ў суседняй Літве падраслі на 100 еўра, ў другім квартале сярэдні заробак у Літве быў 794 еўра, а ўжо праз год 892 еўра. Ён вырас на 12,5% ці на 98 еўра. Цяжка згадаць час, калі заробкі раслі такімі тэмпамі, заявіла дарадца кіраўніка фонду сацыяльнага страхавання Юліта Варанаўскене. Адзін з найбуйнейшых швайцарскіх банкаў, Credit Suisse, замарозіў расійскія актывы на агульную суму $5 мільярдаў, каб пазбегнуць санкцыяў ЗША. Каму канкрэтна належаць грошы, пакуль невядома. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Еще раз усім салют. Мы працягваем жывы эфір Еўрарадыё. Нашы сённяшнія госці, арганізатаркі аднаго з найбуйнейшых беларускіх оўпэн-эйраў, Літбір Наталія Фімкіна і Надзея Мікалаева. І я яшчэ хачу нагадаць, што сёння дзяўчаты прынеслі з сабой квіткі на Літбір, так што аўтар найлепшага пытання да іх атрымае гэтыя самыя квіткі. Калі ласка, актывізуйцеся, і ўвогуле дзякую вам, што вы ўжо гэта зрабілі. Ёсць, дарэчы, пытанні яшчэ, так што давайце мы адразу па іх і прабяжымся. Піша Даша Ліаначка. Добрый дзень, каго з вядомых зорак вы запрашалі ў гэтым ці мінулых гадах, але нешта не склалася і яны не трапілі ў лайнап. Мы працуем такім чынам, каб запрашаць ужо тых, хто зацверджаны ў гэтым лайнапе. Такога, каб нехта адмаўляўся, такога не было. Мы сочым за графікам канцэртаў выканаўцаў і глядзім так, каб яны былі недзе побач з Лідай, з Мінскам, вось, і з краінай, так. Было лягчэй заехаць да нас. Ясна, яшчэ Даша піша, ці ёсць нейкія забабоны, ці прыметы, ці нейкія спецыяльныя абрады ў арганізатараў, каб фэст прайшоў выдатна? Ведаеце, ёсць. Я ўжо аб гэтым гаварыла у іншым эфіры, але скажу яшчэ раз. Так. Мы дамаўляемся з надвор'ем, робім гэта часта у выглядзе малітваў. То бишь мы молімся, каб у нас усё атрымалася. Так рэальна моліць? Рэальна. Ходзіце ў царкву? Ці ў касцёл? Не, ведаеце, у Лідзе царкваў і касцёлаў шмат, там, калі міма праходзіш, думаеш, дай Боже, каб не было дажджу. Калі ласка. Увесь час атрымоўвалася? Дзейнічалі молітвы? У мінулым годзе мы ў першы раз гэта зрабілі, таму што за 3 дні да фестывалю, калі ішоў монтаж сцэны, расстаноўка абсталявання, 3 дні быў дождж. І гэта было вельмі хвалюча, таму што мы не ведалі, ці скончыцца ён, таму што лета было вельмі дажджлівае і, ведаеце, дапамагло, таму мы плануем працягнуць у гэтым годзе таксама, пакуль все складваецца.
Так, пиша Людмила Ковалевская. Спасибо за чудесный фест. Ездили всей семьей, все супер. Будет ли в этом году квест по Лиде? Планируете ли в будущем многодневный формат с кемпингом на пару дней? Безумоўна, квест у гэтым годзе будзе. І нам вельмі прыемна, што нашы ўдзельнікі такія актыўныя. У мінулым годзе некалькі тысяч чалавек паўдзельнічалі, атрымалі падарункі, таму абавязкова працягнем гэту традыцыю. Што тычыцца некалькі дзён фэсту, то можам сказаць, што мы таксама пастаянна пра гэта думаем, разважаем. Першыя крокі будуць у гэтым годзе. У палаткавы лагер можна будзе заязджаць ужо 7 верасня. Таму пачнем з палаткавага лагера, там паглядзім. Добра, яшчэ раз нагадаю, што сёння госці жывога эфіру Еўрарадыё, арганізатары фестывалю «Лідбір» Наталія Фімкіна, Надзея Мікалаева. Дзяўчаты адказваюць на пытанні нашых слухачоў, і аўтар найлепшага пытання атрымае квіткі на «Лідбір», так што, калі ласка, актывізуйцеся, і правильно, што вы гэта робіце, таму у нас наступныя пытанні. Игорь Юркевич, из каких соображений вы исходили, когда планировали первый фестиваль? А еще, как вы считаете, вы уже достигли предельного уровня развития или Лідбір еще есть куда расти? Ну, я адкажу на другую частку, бо ўжо казала, што, на жаль, пра першы фестываль нічога не магу дакладна расказаць. Ведаеце, як кажуць, нет предела совершенству. Таму, канешне, фестываль будзе развівацца. Мы ў наступным годзе будзем, канешне, па-іншаму падыходзіць да інтэрактыўнасці. Ужо яна 3 гады працавала, таму ўжо неабходна змяняць фармат. У тым ліку, як, напрыклад, у гэтым годзе мы змянілі фармат галасавання. Канешне, будзем працаваць разам з горадам, каб пашыраць таксама і зону, і магчымасці самой пляцоўкі для таго, каб арганізоўваць канцэрты. Што яшчэ? Канешне, у нас ёсць куды расці і каго весці на лайнап. Таму больш актыўна купляйце квіткі, калі ласка. Дарэчы, скажу, што з 27 верасня кошт квіткоў павышаецца. Таму, калі ласка... Жніўня, прабачце. Я ўжо жыву... Мы ўжо ў верасні. У 27-м забачце, так ўсё прайшло, і мы адпачываем. Не, мы не адпачываем, мы ўжо пра 19-й год думаем у гэты момант. Вось, таму, калі ласка, калі хочаце набыць квіткі па 25 рублёў, спяшайцеся, засталося некалькі дзён. Вось, таму будзе адрамантавана дарога, таксама будзе больш магчымасці, таму ва ўсіх аспектах ёсць куды расці, мы будзем гэта рабіць. Пытанне, якое ўжо задавалася, в принципе, Юлия Куликова пытается с каждым годом фестиваль все лучше и популярнее. В чем отличие Лідбір 2018 фестиваля прошлого года? Будет ли какая-то новая фишка? Ну, мы уже обговорили. Приезжайте, мы вам абавязкова некую фішку знойдзеце. Насамрэч лепш на свае вочы пабачыць і параўнаць. Так, Павел Курза, все было супер. У 2017 годзе толькі кепска былі пазначаныя месцы для інвалідаў. Туды набілася недалёкіх людзей, якія перашкаджалі людзям на валізках глядзець канцэрт. Потым Ахова заўважыла і папрасіла нахабаў адтуль. Але гэта запомнілася. Прапаную лепей пазначыць у гэтым годзе для людзей з абмежаванымі магчымасцямі месцы і зрабіць такіх зон болей, чым адна. Дзякуй. Дзякуй за пытанне. Мы чыталі ў сацыяльных сетках пра гэты момант, пра гэты выпадак. У гэтым годзе памост таксама будзе, спецыяльная зона. Будуць працаваць валанцёры разам з Аховай, якія будуць у першую чаргу дапамагаць людзям з абмежаванымі магчымасцямі. Іншых людзей туды дапускаць не будуць. Таму і пазначаць мы яе, канешне, будзем больш яскрава, каб яе усе бачили и отзначали. Олег Чунадра, он пишет: пользуясь случаем, хочу поблагодарить организаторов за фестиваль в прошлом году, было просто супер, до сих пор держит, с нетерпением, ну, у меня тут крыху оборвалось, я так разумею, с нетерпением жду этого фестиваля. И с какими проблемами вы сталкиваетесь при подготовке фестиваля? Может, была какая-нибудь смешная история? И как будете проводить сами на фестивале время? С бокалом пенного и вкусного пива?
ведаеце, вельмі хацелася б з бакалам пеннага і смачнага піва. Арганізатары ніколі не бачаць сваё мерапрыемства як удзельнікі. На жаль. Мы аб усім чытаем і чуем ад вас у першую чаргу. Вось. Пра нас на прадпрыемстве нават калегі гавораць, вы як папялушкі ў 12 гадзін уже можаце нешта пабачыць, таму што змяняецца абстаноўка, і мы ўжо можам крышачку выдыхнуць. Так, сапраўды. Насамрэч, фестываль 17-го года сапраўды стаў лепш, быў праведзены лепш, мы гэта адзначылі, і нашы наведвальнікі гэта адзначылі. Таму мы, канешне, будзем рабіць усё, каб гэта было не горш, як у 17-м годзе, як мінімум, як максімум, канешне, каб гэта было лепш. Вось, нават не знаю, што яшчэ сказаць. Не, насамрэч, нейкіх дзіўных сітуацый, іх насамрэч шмат, і кожны дзень неабходна з чым-небудзь змагацца, каб дасягнуць сваіх мэтаў. Чаго нам не хапае, гэта гадзін у сутках. Вось гэта сапраўды самае галоўнае, каб усё паспець, усё зрабіць. Асноўная цяжкасць. Смешная гісторыя, смешная гісторыя была ў мінулым годзе. Былі усталяваны ўжо лінейкі санітарыі, і у адным месцы нам неабходна было аператыўна пераставіць кабінку. І ніхто не заўважыў, як гэту кабінку нехта зашоў. І разам з чалавекам гэту кабінку пачалі проста падымаць над зямлёй і перастаўляць. І я не ведаю, што адчуваў той, хто знаходзіўся, мабыць, у бяспецы, тут раптам все пачало рухацца, і што рабіць, і каму крычаць аб дапамозе. Усё скончылася добра, чалавек быў уратаваны, але гэта самая смешная гісторыя мінулага года. Будзем спадзявацца, што ў гэтым годзе нам таксама будзе весела. Так, Дзіма Марчук пытаецца добрага здаровічка, ці не плануецца калабарацыі з мясцовымі прадпрыемствамі вырабаў, напрыклад, лідскай абутковай фабрыкай. Не зусім разумею, якая калабарацыя. Спецыяльны абутак для артыстаў, для наведвальнікаў. Гэта ідэя на наступны год, у гэтым годзе не. Добра, Вольга Жукевич, чего ждете от фестиваля как орги? Каб усё было по плану, без адыхода ад таймінга, і каб нам нічога не перашкаджала. Каб усе былі задаволены. І каб была добрая праца каманды арганізатараў. Так, слухайте, ўвогуле беларуская публіка капрызная, як вы лічыце? Таму што мне падаецца, што пасля кожнага фэсту, нават калі арганізатарам падаецца, што гэта ўжо ідэальны фэст, ўсё адно з'яўляецца прэтэнзій кшталту па сцэны было пыльна. Альбо там, напрыклад, было мала прыбіральня, у вас там піўны фэст, вось ці заўсёды вы вычытваеце тое, што пішуць наведвальнікі, так, і ці заўсёды прыслухоўваецеся да іх? Ці часам думаеце, мы зробім усё адно па-свойму? Ведаеце, канешне, мы заўсёды вычытваем, што пішуць, як рэагаваць, з паніманнем. З разуменнем, так. Мы ведаем, што, на жаль, усе не будуць задаволеныя. Што ж рабіць? Значыць, не зусім змаглі папасць в ожиданне. Прабачце, на рускай мове скажу. Вось, таму мы, канешне, робім усё, каб задаволіць як мага больш людзей, таму спадзяёмся на разуменне і з іншага боку. Дарэчы, тут вось ад Дзімы Марчука наконт вось папярэдняга пытання, наконт калабарацыі, так? Ён піша, уявіце сабе, напрыклад, Ленінград і воплі Відаплясава цалкам абутыя падчас канцэртаў у культавыя кеды лідаць, ці з мясцовымі турыстычнымі аб'ектамі з мэтай развіцця рэгіёна. Калабарацыя. Ведаеце, у час, паколькі у нас фестываль праходзіць разам з святам горада,
канешне, турыстычныя аб'екты Ліды таксама дзейнічаюць у гэты дзень. Ёсць магчымасць наведаць Лідскі замак, там, дарэчы, будзе вялікі рыцарскі фэст, прысвечаны юбілею. Вось, ёсць магчымасць у межах нашага квесту прайсціся па знакавых месцах, каля герба пабываць, каля нашага завода пабываць, ну, што казаць, знакавае месца для горада. Вось, музеі працуюць. Ну, тут у нас якраз такі калабарацыя разам з горадам ёсць. Мы працуем разам, усе працуюць для турыстаў, для гасцей. Што тычыцца культавых кедаў для музыкантаў, дзякуй за прапанову, канешне, мы паспрабуем зрабіць гэта ў наступным годзе, ўжо не ў гэтым. Тут яшчэ піша Ілля Пазняк, мы гэтае пытанне ўжо абмяркоўвалі, каким образом вы формируете лайнап и как выбираете хедлайнеров. Иван Морозько далее пишет: если фестиваль позиционируется как музыкальный, то почему в лайнапе так мало по-настоящему актуальных артистов? Мне кажется, что и в России, и в Украине у нас есть те, которые играют более современную музыку. Такой лайнап — это расчет на более массовую аудиторию? Хедлайнеры специально выбирали, чтобы заходил под пивко, или это действительно ваше видение хорошего музыкального фестиваля в 2018 году? Никого не хочу обидеть, стараюсь быть объективным. Ведаеце, лайнап фарміруецца, сходзячы, як ужо казала Надзея, з канцэпту, з развіцця, з таго, што... І з чакання аўдыторыі таксама. Таму гэта чаканне аўдыторыі, якія мы бачылі ў мінулым годзе, дзякуючы у тым ліку водгукам. Даволі многа было водгукаў пабачыць Ленінград. Ну, вось вам Ленинград. Таму... Ну, натуральна, што вы ж, канешне, хочаце быць масавым фэстам. Ну, гэта open-air. Канешне, мы зацікаўлены ў тым, каб да нас прыязджала як мага больш гасцей, і таму мы, канешне, збіралі розны лайнап і прадстаўнікоў з Украіны, і беларускую музыку. Таму у нас інтэрнацыянальны, на розныя густы лайнап. Што тычыцца ўспрымання добрай музыкі, то ведаеце, ну, шчыра кажучы, я, напрыклад, прыхільніца зусім іншых напрамкаў музыкі, больш цяжкіх, таму, мабыць, я не зусім трапляю ў аўдыторыю фестывалю, тым не менш, я лічу, што лайнап неблагі, ён будзе даспадобы тым людзям, якія купляюць білеты, іх многа, таму, ну, вось, я не зусім попадаю, многія задаволены, таму тут выбор кожнага. Добра, а больш цяжкіх, это які бы вы гурт хацелі бачыць у якасці хедлайнера? Ну, я ўжо гаварыла, мабыць, Металліку, калі-небудзь. Гэта, ведаеце, мары. Ясна, добра. У нас зараз, дзяўчаты, зусім мала часу застаецца. Я хочу нагадаць, што госці сённяшняга жывога эфіру Еўрарадыё, арганізатаркі аднаго з найбуйнейшых беларускіх оўпэн-эйраў Лідбір, Наталія Фімкіна і Надзея Мікалаева. І нам трэба выбраць таго самага шчасліўчыка, хто прыедзе на Лідбір на халяву. Ну, дык чые ж пытанне вам найбольш спадабалася? Так, ну што, у нас ёсць час ну, давайте, пакуль парайцеся, канешне. Усе пытанні такія цікавыя. Мне спадабалася пытанне пра забабоны. Пра забабоны падтрымліваю. Даволі цікавае пытанне, яшчэ ніхто нам яго не задаваў, таму, канешне, вось, будем лічыць яго пераможцам. Ну, супер. Тады Даша, Ліаначка, мы з вами звяжемся, распавядзем вам, як забраць квіткі і віншуем вас з перамогай. Віншуем. Што ж, дзякуй вялікі. Дзяўчаты, што вы прыйшлі да нас. Нагадаю яшчэ раз, што фестываль Лідбір адбудзецца 8 верасня ў Лідзе. Гэта будзе маштабны open-air, хедлайнерамі якога стануць Воплі Відаплясава, Ленінград, Нізкіс, Animal Jazz і гэтак далей. Так што, калі ласка, чакаем у вас у Лідзе і ўсе там сустрэнемся. Канешне, прыязджайце. Да сустрэчы.